Зямля маіх бацькоў і продкаў, зямля купалы, коласа зямля. Азёрамі вачэй глядзіш самотна. Ты сэрцу мілая, заўжды такой была. Душы тваёй не вытапталі войны, не пала ніц ты ў крававых дзеляжах. Мой мілы край, зялёны, ціхі, вольны. Дзяцей ты шчыра песціш на руках. Ты кожны раз сабе шукала сілы, з пажарышча ўставала і жыла. І песні недапетыя Максімам хавала і ў сэрцы берагла. Моя радзіма, мілы мой куточак, калыска талентаў і родны край быслоў. Няхай нішто больш дзён тваіх не змрочыць, і птушкі хай заўжды вяртаюцца дамоў.